Міграцыйны крызіс на мяжы Беларусі і еўразвяза, які пагражае ператварыцца ў сапраўдную гуманітарную катастрофу. Хто ў ім вінаваты, што рабіць далей, як ціснуць на рэжым Лукашэнкі і Крэмль, каб сітуацыя змянілася. Паважанае гаспадарства, добры вечар, мяне зваць Зміцер Міцкевіч, вы глядзіце праграму без акрэдытацыі. Менавіта гэтыя тэмы мы сёння будзем абмяркоўваць. Я вось апошнія 3 дні прабыў недалёка ад польска-беларускай мяжы, глядзеў на сітуацыю там, адпаведна вырашыў зрабіць гэты спецвыпуск, таму што, мне здаецца, пакуль гэта галоўная тэма, як у Беларусі, так і ў Польшчы, і, ў прынцыпе, ўжо ў іншых краінах на парадку дня гэтая тэма ўваходзіць в топ. Так што сёння аб гэтых тэмах мы будзем размаўляць разам з маімі сябрамі і калегамі Вадзімам Радзіонавым, аўтарам і ведучым праграмы «И грянул Грэм». Здравствуйте. Максимом Маханьковым, журналістам нашай Нівы. Добрый вечер. І Вітаўтам Сіўчыкам, маім калегам з Белсату. Прывітанне. Давайте пачнем з такога невялічкага лікбезу, бо адразу бачная штучнасць гэтага крызісу. Макс, ты шмат пра гэта пісаў, то бок ты таксама даследаваў гэтую сітуацыю. Вось давай па палічках, калі ласка, раскладзем, чаму гэты міграцыйны крызіс не выглядае як сапраўдная плынь уцекачоў. Дзякуй за такое важное пытанне. Справа ў тым, што лукашэнкаўская прапаганда і сам Лукашенко вельмі часта яны любяць паўтараць пра тое, што вось цяперашні крызіс, ён нібыта ёсць часткай вялікага міграцыйнага крызісу, які пачаўся ў Еўропе ў 15-16 годзе, але гэта поўная маніпуляцыя, гэта поўная хлусня. Насамрэч у свеце цяпер няма такого маштабнага міграцыйнага крызісу, які быў у 15-16 годах, і адпаведна рост нелегальнай міграцыі праз Беларусь цяпер не мае ніякага дачынення вось да тых падзей у 15-16 годзе. Калі сказаць пра сітуацыю тады, што было тады? Тады была вялікая грамадзянская вайна ў Сірыі, дзе было задзейнічана шмат знешніх актараў, і тады рэальна 13 мільёнаў чалавек яны страцілі свае дамы, і палова з гэтых 13 мільёнаў чалавек вымушана стала бежанцамі. Большую частку гэтых бежанцаў, нагадаю, прыняла Турцыя, Ліван і Іорданія, невялікую частку прыняла Еўропа. Вось зараз у свеце рэальна мы не бачым падобнай крызіснай сітуацыі, якая была параўнальная з тым, што была ў 15-16 годзе, тым больш у Іраку. Ёсць вельмі падрабязная статыстыка у справаздачы агенцтва Арганізацыі Аб'яднаных Нацый па справах бежанцаў, і там прыведзены топ-10 краін, грамадзяне якіх сталі бежанцамі альбо шукальнікамі прытулку на канец 2020 года. І Ірака там няма. І увогуле у гэтай справаздачы на 80 сторонак Ірак увогуле не згадваецца. І вось узнікае пытанне, чаму Ірак, які ў 2020 годзе амаль не генераваў бежанцаў і нават не фігураваў у гэтых справаздачах, знянацку ўжо ў 21 годзе стаў такім жахлівым і небяспечным. Што там адбылося? Няўжо ў першай палове 21 года ў Іраку здарылася вось нешта такое, што істотна змяніла там гуманітарную сітуацыю і што засталася б незаўважаным для сусветных сродкаў масавай інфармацыі. Тым больш, калі мы будзем глядзець статыстыку, зноў жа афіцыйную статыстыку Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, усе апошнія гады была устойлівая тэндэнцыя да зніжэння колькасці бежанцаў менавіта ў Іраку. Топавая колькасць, самая вялікая колькасць была ў 2007 годзе у разгары грамадзянскай вайны, больш за 2 мільёны бежанцаў тады было ў Іраку. Зараз гэтая лічба складае недзе каля 330 тысяч.
Максім, вось тут вы вельмі так яскрава расклалі гэтую сітуацыю, паказалі, што нават падставаў для бежанства цяпер з Іраку, ну, можа, не так лёгка іх знайсці, але на дадатак да таго, што можа больш відавочна нават не спецыялістам, дастаткова проста паглядзець нават на мапу, дзе знаходзіцца Ірак, а дзе знаходзіцца Беларусь, каб зразумець сапраўды штучнасць вось гэтага крызісу, таму што ведаем, што бадай краіны, якія бліжэйшыя, бяспечныя краіны, гэта зусім не Беларусь ад Іраку, гэта тая самая і нават у пэўнай ступені і Турцыя, калі мы кажам не пра курдаў, а пра прадстаўнікоў іншых нацыянальнасцяў, а таксама Грэцыя, бадай гэта больш натуральныя шляхі для эміграцыі, а напэўна не палёты праз Турцыю, не палёты наўпрост з Багдаду ў Менск. Таму тут абсолютна відавочна вось гэтая таксама штучнасць крызісу. Тое, што і гавораць зрэшты польскія ўлады ўвесь час звяртаюць увагу на тое, што Беларусь выдае візы уцекачам для таго, каб яны прыехалі ў Беларусь, турыстычныя візы, і што яны адмыслова едуць у нашу краіну, каб потым нелегальным чынам вось перасекчы мяжу з еўразвязам, каб дабрацца ў Нямецчыну. Таму вось геаграфія таксама тут нам дапаможнік, каб зразумець, на жаль, вось штучнасць гэтага ўсяго працэсу. Вадим, а у вас что по этому поводу говорят? И на самом деле, есть ли вот какое-то в ваших СМИ и даже вот в российских СМИ из того, что вы видите, разделение, да, что вот эта история, организованная Лукашенко, или же все-таки об этом чаще говорят как о каком-то вот натуральном миграционном кризисе? Ну, в основном в Латвии, конечно, по большому счету никто не сомневается, что это организовано Лукашенко или его окружением. Точно не говорят, лично он это делал или кто-то его, или из его соратников. Но, тем не менее, конечно, эта тема, она не вызывает сомнений. Я говорил с министром внутренних дел Латвии Марией Голубевой. В общем, она прямо об этом заявила, что мы подозреваем, что за миграционным кризисом, еще вот до этой конкретной истории на белорусско-польской границе, ну, когда все это только начиналось, и когда Литва задыхалась от количества мигрантов, Латвия столкнулась с этим впервые, она сказала, что, конечно, мы подозреваем, что это дело рук Александра Лукашенко и его окружения. Поэтому здесь, конечно, готовится к возможному сценарию, к возможному польскому сценарию. Конечно, Латвия не Литва в этом смысле, нам, можно сказать, повезло, не было такой нагрузки на границе, но, тем не менее, в Латвии действует режим чрезвычайной ситуации на границе. Военные вчера заявили о том, что они разработали разные сценарии реагирования в случае, если ситуация будет обостряться. И вообще, конечно, стоит отметить, что отношения с Беларусью, точнее не с Беларусью, а с Белоруссией Александра Лукашенко, это важное пояснение, они испортились очень серьезно. Глядите, хтось из вас, вот увогуле, давайте отмотаем ситуацию крышечку раней на вот год тому, мог себе уявить, что Лукашенко датумкае до такого сцэнару. І наколькі вы думаеце, што гэта ягоная асабістая задумка? Ну, перадусім, мы заўсёды думалі, што Лукашенко гэта ўсё ж такі пагроза для нас самых, для беларусаў, што гэта і таксама нашая справа змагацца з Лукашэнкам, які тэрарызуе нашых суродзічаў, грамадзянаў Беларусі, не дае развівацца нашай краіне. Але вось год вось гэтага такога надзвычайнага рэжыму узурпацыі ўлады, бо узурпацыя ўлады была даўно, цяпер проста ёсць надзвычайны рэжым гэтай узурпацыі ўлады, паказаў, што з унутранай такой небяспекі для беларусаў Лукашенко пераўтвараецца ў міжнародную небяспеку, таксама для сваіх суседзяў і для ўсяго рэгіёну. І бадай сапраўды год таму, калі яшчэ ў Беларусі выходзілі маршы, калі яшчэ не быў раскручаны тэрор аж настолькі, здавалася, што у Лукашэнкі нават няма сілаў для таго, каб нешта падавіць унутры краіны, не кажучы ўжо пра тое, каб пагражаць сваім еўрапейскім суседзям. Больш таго, калі б пра падобны сцэнар нехта з экспертаў заявіў летась, то я думаю, што адразу прагучалі гэтыя контраргументы пра тое, што не можа такога быць, бо еўрапейскі звяз гэта заможныя краіны, што гэта моцныя краіны, гэта моцны хаўрус. Беларусь увогуле адна з найбяднейшых краін
краінаў Еўропы. Ну не можа быць так, каб яны кінулі дадатковыя свае рэсурсы на тое, каб толькі там насаліць суседзям, каб толькі там адпомсціць за санкцыі, каб уся дзяржаўная машына, а гэта і памежнікі, і юрысты, і іншыя ўсе сілавікі, каб яны былі накіраваныя толькі на тое, каб па сутнасці пацешыць эга аднаго чалавека і стаць інструментам па сутнасці ягонай помсты за ягоныя ж бяздумныя дзеянні. Але бачым, сталася тое, што сталася. Калі мы гаворым пра тое, ці гэта ініцыятыва Лукашэнкі, цяжка сказаць, але ведаем таксама, што тое, што адбываецца ўнутры нашай краіны, паколькі ён узурпуе ўладу, а як вядома, паводле міжнародных дамоўленасцяў прынята, што за тое, што адбываецца на тэрыторыі акупаванай краіны, адказвае акупант. Таму тут абсалютна ягоная адказнасць за ўсё, што адбываецца ў Беларусі, гэта ягоная адказнасць за гэты гуманітарны крызіс штучны. Зрэшты, гэта абсалютна відавочна, калі беларускія памежнікі не дапускаюць мігрантаў нармальна, напрыклад, на пункты пропуску, каб яны маглі прайсці беларускі кантроль, потым прайсці на польскі кантроль, і нават калі яны не маюць візы, сказаць, што я хачу атрымаць міжнародную абарону ў Польшчы. Беларускія памежнікі гэтага не дазваляюць, бачым, як яны гоняць, проста інструктуюць, і вось тысячы гэтых няшчасных таксама людзей, якія трапілі ў пастку, гоняць на гэту так званую зялёную мяжу, дзе ўжо стаіць плот з калючым дротам, і прымушаюць людзей на адчайныя меры, прымушаюць іх, па сутнасці, у іх няма ні ежы, у іх няма ніякіх сродкаў для існавання, холадна, яны сякуць гэтыя дрэвы, абаграваюцца гэтымі дрэвамі, разбіваюць плот, кідаюцца ў польскіх памежнікаў і паліцыянтаў камянямі. Відавочна, што за ўсё гэта нясе адказнасць Лукашенка і гэтыя бяздумныя, абсалютна бяздумныя выканаўцы, якія прымушаюць людзей займацца па сутнасці гэтым беззаконнем. Можно я добавлю здесь, потому что, мне кажется, это важный момент, и это испытание на прочность для Евросоюза, потому что на основе чего мы существуем? Мы существуем на основе прав человека, гуманитарных свобод и прочих вещей. И, конечно, когда вы играете по правилам, а против вас играют не по правилам, это очень сложно, потому что я говорил и с министром, и говорил, кстати, с мигрантами, которые проходили еще во время первой волны из Белоруссии в Латвию, это курдские были беженцы, которые там, как они говорили, да, они бежали там от тяжелой жизни и хотели попасть в Европу, хотя они обещали нам, что останутся в Латвии, но понятно, что у многих путь лежит в Германию. Но о чем я, собственно, говорю? Когда вы подгоняете людей к границам, когда вы подгоняете детей, женщин, когда, в общем-то, европейская страна стоит и смотрит на то, что там происходит на улицах, то, в общем, Лукашенко что делал? Или кто это координирует? Может быть, там какой-то есть человек, мозговой центр, не знаю, который все эти креативные гибридные акции придумывают. Понятно, что для Евросоюза это очень сложная вещь. Да? Вы видите, что происходит с людьми, у вас есть определенные правила, но вы не можете всех принять. И, конечно, европейская страна, и Литва, и Польша, и Латвия, но в меньшей степени, она находится в незавидной ситуации. Я не завидую тем политикам, которым нужно принимать эти решения. Зразумела, что тут есть некий пэўны ситуативный союз Путина и Лукашенко ў гэтым. И я думаю, что ўсё ж сама галоўная ідэя, мабыць, яна была ўсё ж уласна самога Лукашэнкі. А што тычыцца яе тэхнічнага выканання, я абсалютна ўпэўнены ў тым, што Беларусь не арганізацыйна, не тэхнічна, не кадрава, не нават інтэлектуальна без дапамогі расіян не могла парганізаваць такое на мяжы самастойна і без расійскіх ресурсаў, у першую чаргу кадравых. Беларускія ўлады просто не маюць такіх ресурсаў і кадраў, каб праводзіць настолькі тонкую аперацыю, якая б'е у тым ліку па адзінстве Еўрасаюза, як сказаў наш калега. Тут відавочна праца прафесіяналаў, якія разумеюць, як працуе Еўрасаюз, якія там ёсць унутры супярэчнасці. Гэта праца спецыялістаў, не выпускнікоў там Новаполацкага палітэха ці сельскагаспадарчай акадэміі у Горках.
Чаму я так думаю, тому што вось для правядзення такіх аперацый як мінімум неабходна нейкая экспертыза у разуменні таго, што адбываецца ў тых рэгіёнах, адкуль едуць гэтыя мігранты. Неабходны спецыялісты, якія ведаюць гэты рэгіён, якія валодаюць мовамі, якія здольныя наладзіць вось хуткую выдачу віз, наладзіць сувязі з мясцовымі арганізатарамі вось гэтых каналаў нелегальнай міграцыі. Патрэбныя спецыялісты, вось якія разумеюць, як працуе Еўрасаюз, на чым Еўрасаюз можна злавіць, як супраць іх выкарыстаць іх жа рыторыку, якая была там 6 гадоў таму. У мяне ёсць вялікія сумненні, што ў лукашэнкаўскай сістэме ёсць вось людзі з такімі навыкамі і такімі кваліфікацыямі. Як думаеце, што тут цяпер хоча з гэтага Крэмль і якім чынам ён далей будзе дзейнічаць? Я думаю, тут галоўная задача, якую для сябе вырашае Крэмль і Лукашенко. Крэмль і Лукашенко зараз яны такія сітуатыўныя саюзнікі ў гэтай сітуацыі. І вось вельмі паказальным ёсць факт перамоў па тэлефоне Владзіміра Пуціна і Ангелы Меркель. І Меркель патэлефанавала Пуціну, і Пуцін сказаў Меркель, калі быў вось гэты першы званок, каб яны разбіраліся самі з Лукашэнкам, нас тут няма, гэта не мы і гэтак далей. Я думаю, што ў гэтым ёсць галоўная задача, каб вярнуць нейкую суб'ектнасць Лукашэнку як палітыку і каб Еўрасаюз усё ж прызнаў і звяртаўся вось па беларускіх пытаннях менавіта да самога Лукашэнкі і спыніў усялякія кантакты з беларускай апазіцыяй. Магчыма, для Кремль робіць такую паслугу самому Лукашэнку. А з іншага боку, гэта таксама цудоўная магчымасць трохі дэстабілізаваць сітуацыю ў самім Еўрасаюзе, і так бы мовіць, патроліць Еўрасаюз і вось такой тонкай гульнёй падарваць яго адзінства. Максим, згодна з вами. Таксама вось вы узгадалі пра размову Меркель і Пуціна, і Пуцін заявіў, што сапраўды варта размаўляць з Лукашэнкам наўпрост. І мне вельмі спадабаўся асабісты адказ Берліну, які сказаў, што мы спрабавалі ўжо размаўляць у жніўні 2020 года, але тады паводле нашых крыніцаў Лукашенка нават не падняў слухаўку. Таму размаўляць з кім у Менску няма. Літоўскі прэзідэнт Гітанас Наўседа ўвогуле сказаў, што паколькі Лукашенка не з'яўляецца легітымным прэзідэнтам, з ім зноў-такі няма пра што гаварыць. Наконт задачаў і мэтаў Крамля, для таго, каб зразумець, што яны хочуць ад гэтай сітуацыі, трэба ўласна памятаць пра галоўную іхную мэту. Мы бачым, што Пуцін ўжо 21 год знаходзіцца ва ўладзе, што ён рэстаўраваў вось гэтую сістэму, збудаваў сістэму суперулады КГБ. Таксама пасля Крыму і Донбасу абсолютна відавочна, што ён будзе шукаць кожную магчымасць для таго, каб пашырыць межы Расіі, альбо вось аднавіць гэтую расійскую імперыю. І датычна Беларусі таксама няма ніякіх ілюзіяў, што калі б ён мог і калі б толькі была нейкая магчымасць, ён бы паспрабаваў нашу краіну праглынуць. Цяпер мы таксама бачым, што, як то кажуць, пад шумок гэтага крызісу на нашай тэрыторыі ўжо лётаюць расійскія ядзерныя бамбардзіроўшчыкі. Ту-160 напярэдадні было паведамленне ад Міністэрства абароны Беларусі, што яны нават расійскія чужыя самалёты імітавалі кіданне бомбаў над нашай зямлёю. І вось само Мінабароны Беларусі тлумачыць гэта тым, што вось расійскія самалёты з'явіліся ў сувязі акурат з сітуацыяй на пятай сітуацыі на мяжы. А некаторыя полудуркі з дзяржаўных тэлеканалаў гэтым нават вельмі хваляцца і спрабуюць яшчэ і пагражаць. Успокойтесь, ляхи, возьмите голову в руки. Так или иначе, шансов у вас нет. Но если детские слезы вас не приводят в чувство, то приведут стратегические самолеты Ту-22М3 военно-космических сил Российской Федерации. Можете выбрасывать свой натовский металлолом. Так, і акурат тут ввогуле бачым, што Лукашенко у сваёй рыторыцы гаворыць ужо нават не ад імя сваёй улады, якую ён узурпуе, а ад імя па сутнасці нават Расіі, калі ён пагражае перакрыць газ, як ён сказаў, што мы грэем Еўропу і мы вам перакрыем зараз газ, хаця гэта ж менавіта ён здаў Белатрансгаз 10 гадоў таму і нават не кантралюе па сутнасці гэтую транзітную трубу. Таксама уся
увогуле калі паглядзець вось СТВ, асабліва перадачы Азаронка і іншыя вось гэтыя прапагандысцкія шоу поўныя нянавісці, то гэта ж нават не прапаганда такая лукашэнкаўская вострая старая, толькі па сутнасці яны спаборнічаюць з Расія-1, з іншымі прапагандыстамі з Расіі, з Салаўёвым, пра тое, хто з іх большы расійскі шавініст і хто з іх большы чарнасоценец. Некаторыя пасажы, якія гучаць, напрыклад, у Азаронка аб тым, што там мы не хочам, каб літоўцы уцякалі ў Балтыйскае мора, праз Балтыйскае мора уцякалі са сваёй краіны, і мы не хочам разбуранай Варшавы. Ну, ведаеце, гэта ўзровень, сапраўды ўзровень гэтай маскоўскай прапаганды. І таму гэта ўсё вельмі, ведаеце, небяспечна, і пачуццё такое, што Расія проста спрабуе як бы максімальна забраць сабе тэрыторыю нашай краіны, зрабіць з Беларусі такі расійскі балкон. І вось гэтая сітуацыя на межах, яна акурат таксама дае пэўны таксама і прэцэдэнт для павелічэння колькасці расійскага войска, на жаль, у нашай краіне. Таксама да таго, што нават паўзлі такія ўжо чуткі, што расійскія памежнікі будуць стаяць на тэрыторыі на мяжы Беларусі з краінамі Еўразвязу. Тому, па сутнасці, Расія наўпрост без пасярэдніка Лукашэнкі ўвогуле нават думае аб тым, як кантраляваць, хто ўедзе, хто выйдзе з тэрыторыі Беларусі. Я бы здесь еще все-таки смотрел на это с точки зрения неких таких хаотичных моментов, которые, как мне кажется, я со стороны только на это смотрю, что не все всегда продумано, да, то есть какие-то вещи очень эмоциональные. Что касается целей и задач, действительно, вот упоминали уже про стратегические бомбардировщики, которые летают над Белоруссии. Это действительно самолеты, на которых можно размещать ядерное оружие. Я слышал про Ту-22, и, насколько я помню, это стратегические бомбардировщики Backfire в классификации НАТО. И это, конечно, не истребительная авиация, которая, например, есть в балтийских странах, то есть для того, чтобы контролировать Балтийское небо. И это явно, если появляются стратегические бомбардировщики, то это явный сигнал кому-то. Да? Вопрос кому? Белорусскому народу или, скажем, европейцам, которые находятся в границе рядом и так далее. Но, в общем, мне кажется, что здесь еще важно все-таки понять, насколько схожи позиции у Путина и Лукашенко, потому что не секрет, и, в общем, об этом многие говорят, что друг друга они, ну, мягко скажем, не любят. Да? Если у них некая единая задача или с помощью Лукашенко Кремль решает какие-то свои вопросы, или Лукашенко с помощью Кремля решает свои вопросы. Вот это, конечно, пока еще для меня не совсем понятно. Мы можем говорить о том, что есть цель дестабилизировать Евросоюз, но вряд ли, конечно, миграционный кризис или что-то еще сможет это сделать. Все-таки мы говорим о неком внешнем воздействии, и нет таких ресурсов у белорусских, ну, не знаю, правильно ли говорить, властей, но, скажем, тех людей, которые сейчас находятся у власти, для того, чтобы дестабилизировать это. Мне кажется, это вопрос торга, да, то есть Лукашенко и Путин пытаются добиться для себя каких-то уступок, преимуществ от Евросоюза, пытаются склонить его к диалогу и к признанию. Да? Вот смотрите, ребята, вот есть Тихановская, но она там ни на что не влияет, а вот я, да, вы, может, меня не любите, но тем не менее я здесь главный, я здесь все решаю. Может ли он это сделать? Я не знаю. У меня нет и иллюзий или каких-то идеальных представлений о европейской политике. Она часто слишком не скоординирована, да, очень много стран, очень разные позиции. В зависимости от удаления от российской или белорусской границы эта позиция меняется. Скажем, если для Латвии, Литвы и Польши это проблема номер один, и они живут с этим, и это такая боль уже практически личная, то, скажем, для условной, да, Великобритания вышла из ЕС, ну, там даже для Германии это все равно что-то очень далекое. Да? Они в первую очередь будут, конечно, разговаривать с Россией, потому что, вот, смотрите, это может нас коснуться. А Беларусь в этом смысле, как бы это, может быть, ну, неприятно не звучало, это не главный фокус внимания. Поэтому они, я не исключаю такого, что какие-то европейские страны скажут: ребята, зачем нам ссориться с Путиным? Как-нибудь разберется, давайте поддерживать Тихановскую словом, возможно, где-то там деньгами, но как бы сильно лезть не будем. Типа, зоны влияния поделены. Поэтому, мне кажется, они сейчас вот с помощью этой акции, они торгуются, по сути, да, они выбивают для себя вот этого признания, что давайте вы считаете, что мы здесь всем правим. Ну и Евросоюз, не сказать, что, в общем-то, пока очень жестко отвечает. Мне здаецца, тут яшчэ одна вельмі важная штука, што трэба ўзгадаць, што Лукашенко заўжды прадаваў Пуціну в абмен на розныя эканамічныя плюшкі. Гэта была паказная дэманстрацыя лаяльнасці,
І таксама вось гэтая супраца нібыта ў сферы бяспекі. Дык вось тут, мне здаецца, ён вырашыў павысіць ставачкі, па-першае. Па-другое, в чарговы раз свайго сябра Владзіміра Владзіміровича кінуць і зрабіць гэта вельмі элегантна. Таму што зараз у Лукашэнкі ж галоўнае пытанне гэта канстытуцыйная рэформа, там вось все гэтыя рэферэндумы і гэтак далей. Як бы праводзіць выбарчыя кампаніі не хочацца ад слова зусім. Нават у той рудыментарнай форме, у якой яны засталіся ў лукашысцкай сістэме. І мне здаецца, што тут можа быць гісторыя і мэта такая: зладзіць узброеную правакацыю. Зразумела, то, што Расія там падтрымлівае гэтак далей, але глядзіце, Расія ж публічна не впісваецца. І яна не хоча прымаць удзелу публічнага в такіх разборках вялікіх. Таму зладзіць лакальную правакацыю і, атрымаўшы там нейкія адказы гэтак далей, заявіць аб тым, што на Беларусь адбываецца атака, і ўвесці надзвычайнае становішча, напрыклад. Вводзіцца военное становішча, все выборы, все реформы, все референдумы адмяняются. При тым, што Лукашэнку не патрэбна даказваць вось гэтай захады беларускаму народу. Яму по барабану, што гэтыя людзі думаюць, то бок калі б гэта залежала выключна ад меркавання грамадства, ён бы гэта ўжо даўно ўвёў. Яму патрэбна даказаць важнасць такой захады Пуціну. І вось тут ему аргументы патрэбны ўжо сапраўды сур'ёзныя. Ему сапраўды патрэбна неяк зрабіць выгляд там і паказаць, прадэманстраваць. Ну вот глядзіце ж, сапраўды сітуацыя надзвычайная, капец. І адпаведна, тады вось гэта можа тлумачыць всю тую эскалацыю, якую ён задумаў, якую ён зараз рэалізуе. Гэта можа сапраўды тады ісці ў тым кірунку, і гэта, в прынцыпе, лагічна тлумачыць, што ён не збіраецца нават думаць пра нейкія перамовы, таму што не гэта яго зараз цікавіць. Мне падаецца, што змейцер сапраўды такі сцэнар вельмі імаверны, то пра што ты гаворыш, але з другого боку, мне здаецца, што можа быць Лукашенко за гэта схапіўся цяпер. Мігранцкі крызіс ўсё ж такі распачаўся досыць даўно, пасля таго, як былі ўведзеныя дастаткова моцныя, як на меркі развязу санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі пасля пасадкі самалёту Ryanair. І тут вось ёсць яшчэ адзін вельмі важны момант. Вось мы таксама спрабуем неяк рацыянальна зразумець, навошта ствараць, навошта завастраць гэты крызіс, навошта, калі супраць сябе і так ужо ўвялі санкцыі, калі гэта можа каштаваць яшчэ большага, навошта завастраць усю гэтую сітуацыю. І тут можна таксама ўзгадаць такі адзін з прынцыпаў расійскай дыпламатыі, пуцінскай дыпламатыі. Гэта ствары бардак, ствары крызіс, стварай татальную дзіч, і тады у цябе знойдзецца нейкі шанец, каб нешта злавіць у гэтай мутнай вадзе. Мы бачым, што Расія таксама стварае вакол сябе неспакой, не пояс спакойных суседзяў, як это робяць адэкватныя цывілізаваныя краіны, але адмыслова стварае крызісы, падпітвае іх. Гэта робіцца на Каўказе з гэтымі сепаратысцкімі рэспублікамі. Тое самае рабілася на Карабаху, калі Расія падтрымлівала па сутнасці абодва бакі, галоўна, каб канфлікт гэты быў на Донбасе, у Крыме. І цяпер вось таксама выкарыстоўваючы вось гэтае эга, гэта такі тупізм, помслівы тупізм Лукашэнкі, яны, я думаю, таксама, хоць галосна, можа, і не ўпісваюцца за узурпатара, але ўсё ж такі ствараюць ім абсолютно спрыяльныя для гэтага умовы. Есть некая точка, есть некий предел, потому что все-таки граница Польши — это граница НАТО, и ОДКБ, мы видим, конечно, заигрывание с бомбардировщиками, все это выглядит эффектно и устрашающе. С другой стороны, ОДКБ понятно, что с НАТО тягаться не может. Да и НАТО не хочет никакой войны с Россией. И всем понятно, что страны с таким ядерным потенциалом в конечном итоге, если они начнут войну обычным вооружением, может все это прийти к ядерному конфликту. Поэтому все понимают, где проходит эта линия, да, где проходит предел. Давайте теперь поглядим на ситуацию в перспективе. Добра, 4000 мігрантаў на беларуска-польскай мяжы. Палякі іх прапускаць не збіраюцца. Відавочна, што там пануе абсалютна лагічнае меркаванне, што калі зараз прапусціць кагосьці, то на наступны дзень іх з'явіцца ў 10 разоў болей. Гэта відавочна. Гэта тое, што Лукашенко плануе. Як сітуацыя можа развівацца далей? Куды гэта все можа пайсці, на ваше меркаванне? Вось што цяпер яны могуць прыдумаць? Все-таки это психологическое противостояние, да, потому что сейчас холодно, там есть дети, там есть женщины. Есть, конечно, возможности у польской стороны оказывать медицинскую гуманитарную помощь,
Но в какой-то момент, если стороны все-таки будут непреклонны, люди начнут умирать. И когда люди начнут умирать, это, конечно, будет новым информационным поводом. И в этой ситуации Польша будет выглядеть в худшем положении, будет именно в имиджевом смысле, потому что, как я уже говорил, это цивилизационный конфликт. От Лукашенко уже никто ничего по большому счету не ждет, то есть он может делать, что хочет. У него, в принципе, уникальная ситуация в том смысле, что ему не надо соблюдать никакие правила, да, то есть вы, условно говоря, боксируете по правилам, которые установлены, а вас бьют ломом, да, соответственно, в этой ситуации Польша, конечно, находится в более уязвимом положении. Мы понимаем, что мигранты могут кочевать от польской до литовской границы, там 85 километров, если я не ошибаюсь, и за 10 часов можно дойти пешком примерно, да, соответственно, эта нагрузка может упасть на Литву. Я так понимаю, что Лукашенко в этом смысле человек, не обладающий какими-то добрыми качествами и гуманитарными, соответственно, вряд ли мигрантов будут пускать обратно. Поэтому, конечно, это состояние, да, такое, это состояние очень, очень сложно. В какой-то момент кто дрогнет, да, но самое печальное в этой истории, что я вот видел, да, там, это оружие Лукашенко и так далее. Ну, прежде всего, это люди. Мы можем по-разному говорить, почему они поехали, все ли там бегут от войны или хотят лучшей жизни, но все равно перед нами люди, да, которые в какой-то момент вот на холоде, от голода, от каких-то там болезней, дети, мы видим, опять же, да, дети – это всегда очень мощный элемент воздействия, да, я вот вчера тоже видел фотографии, что прилетели в Минск, у меня маленький ребенок, я смотрю на этих детей и понимаю, что у меня что-то сжимается внутри. Я понимаю, как это используется, да, понимаю, как это используется пропагандой, там, когда концентрируется внимание и так далее. Поэтому, мне кажется, это очень сложная ситуация. Я не знаю, как будут действовать польские власти. В Латвии заявили, что мы не будем пускать мигрантов ни при каких обстоятельствах, это заявил министр обороны и министр внутренних дел, но нам сейчас немного легче. Мы можем это говорить, когда у нас, условно говоря, давление на границу, там, ну, 10-15 человек в сутки. Когда у тебя 4000 человек стоят на границе, и в какой-то момент у них начнутся проблемы со здоровьем, это уже совсем другая история и совсем другое внимание. Поэтому я здесь пока не вижу какой-то такой возможности выйти из этого абсолютно без имиджевых потерь, ну, если таким языком говорить. Абсолютна відавочна, што калі мы кажам пра Польшу, то тут Лукашенко не на тых напаў, таму што польскі ўрад відавочна, што не саступіць у гэтай сітуацыі. Польскі ўрад гатовы выдаткаваць, як мы ведаем, сотні мільёнаў еўра, каб пабудаваць мяжу, каб пабудаваць плот, але каб не саступіць Лукашэнку, які ў тым ліку, і пра гэта таксама часта ў польскай публічнай прасторы гаворыцца, дагэтуль сярод палітвязняў, між іншым жа ж ёсць дзеячы таксама польскай меншасці ў Беларусі. І ўсё, што цяпер робіць Лукашенко, гэта толькі далей працягвае, ну, ўжо на дадзеным этапе, калі вось да такой ступені ўсё дайшло, ён ўсё ж такі працягвае кансалідаваць польскае грамадства ў нянавісці да яго. Павел Латушка, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення, спасылаючыся на свае крыніцы, гаварыў пра тое, што асобныя групы з Іраку і Афганістану трэнуюць на тэрыторыі Беларусі, нават перакідваюць для іх зброю з Афганістану. Гэтым займаюцца як КГБ, гэтак таксама і ГРУ Генштабу Расіі. І відавочна, што як бы ёсць у плане запас яшчэ мацнейшай правакацыі збройнай на мяжы з краінамі еўразвязу. Аднак тут таксама не трэба забываць, што невядома, у які бок это ўсё выльецца. Мы яшчэ 2 дні таму вось быў выпадак, калі беларускіх памежнікаў, якія там сябе неадэкватна паводзяць на мяжы, мігранты пабілі палкамі. І гэта, бадай, мне здаецца, што, на жаль, толькі пачатак. Ёсць таксама сведчанне, якое вось акурат рэдакцыя нашай Нівы атрымала ад памежніка, які цяпер служыць у войсках ананімна, і ён сказаў, што гэта проста татальная ганьба. Гэта ганьба, што адбываецца цяпер, што памежнікі па сутнасці дапамагаюць вось гэтаму гандлю людзьмі, гэтай кантрабандзе. І я не ведаю, якія зараз настроі вось сярод тых хлопцаў у зялёным, якія, ну, ведаеце, кожны чалавек марыць пра нейкую прафесію, там, вучыцца доўга, памежнік – это таксама прафесія, на якую трэба вучыцца. І тут, як бы, усё, дзеля чаго ён знаходзіцца на мяжы, усё гэта проста перакрэсліваецца. Яму кажуць, слухай, Чэо, ну ты мусіў адлоўліваць кантрабандыстаў, цяпер ты будзеш не проста кантрабандыстам, ты будзеш вось дапамагаць у гандлі людзьмі. А ўсё дзеля чаго? Дзеля таго, каб нейкі стары
чалавек, які даўно не мае права займаць пасаду, займаў гэту пасаду далей, і для таго, каб нічога ў нашай краіне не мянялася, ты будзеш далей выконваць гэтыя злачынствы. Вось як бы і бачым, што Лукашенко далей працягвае уцягваць у гэтае кола сваёй злачыннасці ўсё больш і больш людзей, якія думалі, што адсядзяцца, якія думалі, што ну хтосьці там удзельнікі маршаў, яшчэ хтосьці вырашыць сітуацыю ў Беларусі, неяк будзе, но я сабе адсяджуся. А мы бачым, што так не адбываецца, што ўжо нават памежныя войскі масава выкарыстоўваюцца для узурпацыі ўлады. І таму правакацыі могуць быць і горшыя, але невядома зноў-такі, у які бок это павернецца. Яшчэ адно сведчанне — гэта тое, як няшчасныя гэтыя мігранты пабіліся ўжо нават за ежу, якую раздавалі ў іхнім лагеры, таму што сітуацыя страшэнная, холадна, ежы ніякай сапраўды няма. Нават кажуць, што ўжо камунікаваць з тымі мігрантамі па сродках электроннай сувязі складана, таму што ў іх проста разраджаюцца мабільныя тэлефоны. І да якога стану дойдуць вось гэтыя людзі, якія патрапілі ў гэтую пастку, цяжка тут спрагназаваць. І гэтыя гульні Лукашэнкі з чалавечымі жыццямі могуць абярнуцца супраць яго самога і могуць нават стаць нейкім, мне здаецца, нават і трыгерам для таго, каб ўсё ж такі скончыць усё гэта бязладдзе, беззаконне, і тая зброя, якую ён рыхтуе па сутнасці супраць суседзяў з еўразвязу, можа абярнуцца супраць ягоных жа функцыянераў. Вядома, такая колькасць людзей, слаба кантраляваных беларускімі ўладамі, з іншым менталітэтам, якія прыбылі з іншай культуры, з іншага прававога поля і разумення таго, што яны могуць рабіць, што яны не могуць рабіць, гэта будзе пэўным фактарам дэстабілізацыі. Але я лічу, што яшчэ вось адзін вельмі важны момант, такі вельмі паказальны, вось гэта з высечкай вось гэтых дрэў у лесе. Я дык абсалютна упэўнены, што там вялікай шкоды для беларускага лесу асабліва і няма. Гэта гаворка ідзе не пра вялікую вось колькасць гэтых дрэваў, але тут важны сам, разумееце, важны сам прынцып, бо калі мясцовыя бачаць, што людзям, якія прыехалі з іншай краіны, няхай яны нават і бежанцы, дазваляецца больш, чым мясцовым, і яны знаходзяцца ў прывілеяваным становішчы, гэта адназначна фактар дэстабілізацыі. Але, Зміцер, я б хацеў яшчэ пра адзін важны аспект сказаць, як ад гэтай сітуацыі могуць пацярпець беларусы. Самае страшнае, я б сказаў, тут вось у чым. Як сказаў Вадзім, вось бюракратыя еўрапейскіх краін, усходнееўрапейскіх, яна не спраўляецца з такім потокам вось мігрантаў, з такім потокам вось прашэнняў аб бежанстве, і гэта каласальны выклік у тым ліку і для беларусаў. Чаму? Справа ў тым, што вось праз такую нагрузку на бюракратычныя сістэмы ўсходнееўрапейскіх краін сваю абарону, магчыма, не змогуць атрымаць некаторыя рэальныя бежанцы з Беларусі і з іншых краін, якія сваё права на бежанства заслугоўваюць, і іх жыццю ёсць рэальная пагроза. Просто таму, што рэсурсы ў бюракратыі у Польшчы, у Літве, у Латвіі, яны не гумовыя, адвакатаў і перакладчыкаў на ўсіх проста не хапае. І дзяржавы, калі яны будуць гэта бачыць, яны проста будуць адным махам аўтаматычна ўсім адмаўляць, нават не разбіраючыся, у тым ліку рэальным бежанцам, і у тым ліку з Беларусі. І вось гэтых людзей мне больш за ўсё шкада, што вось іх сітуацыя якраз на сумленні тых людзей, якія зараз выдаюць эканамічных мігрантаў за бежанцаў і выкарыстоўваюць іх у ціску на іншыя краіны. Дарэчы, так, вось гэта фінальнае пытанне, да якога мы падыходзім. Што яшчэ можна зрабіць для таго, каб гэта сітуацыя разрулілась? Таму што, відавочна, пускаць нікога не збіраюцца, а Лукашенко не збіраецца пакуль таксама адступаць. Што можна зрабіць, як можна націснуць, па-вашаму? Задача сейчас просто выдержать, добиться передышки и начать прогнозировать новые ситуации. Давление, санкции и прочие вещи, это все, конечно, важно, но
такого быстрого эффекта это не дает. Понятно, что НАТО не будет вторгаться в Беларусь и, скажем, сносить Лукашенко военным путем. Соответственно, это игра в долгую. Но нам нужно готовиться к этой долгой, тяжелой, затяжной, позиционной такой борьбе. Я так это вижу. Ну, я згодны з калегам у тым плане, што Еўрасаюзу і краінам усходняй Еўропы варта перасядзець і акапацца, таму што відавочна тое, што ў плане рэсурсаў яны нашмат лепш падрыхтаваныя і арганізацыйна, і час ідзе на іхнюю карысць, і беларуская зіма ідзе на іхнюю карысць. Вось на гэтым моманце мы, паважанае гаспадарства, і скончым сённяшнюю праграму, да развітаемся з нашымі спікерамі. Бачыце, рэжым Лукашэнкі, як сапраўдныя тэрарысты, прыкрывае свае брудныя задумкі жанчынамі і дзецьмі. Так што трэба быць цвёрдымі ў сваіх ідэях і перакананнях і не паддавацца на маніпуляцыі Крамля да ягоных калгасных міньёнаў.